Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і зараз гэтай важнай справай, абмеркаваннем мы і зоймемся с маім гостцем, заснавальнікам і кіраўніком Вольнага беларускага універсітэта, пазаштатным дарадцам Святланы Ціхановскай у пытаннях еўрапейскага выбару Беларусі Александром Миленкевичем. Добрый день, спадар Александр. Добрый день. Заўсёды рады вас бачыць, таму што шмат ёсць пра што у вас запытацца, а вы як чалавек дасведчаны заўсёды цікава вельмі і грунтоўна адказваеце. Давайте пачнем з пытання адукацыі. Хочу вось вас як акурат такі заснавальніка Вольнага беларускага універсітэта, ну і чалавека, які шмат увагі надае пытанням менавіта адукацыі і гэтак далей. Мы учора размаўлялі з Церашковічам акурат такі пра пытанне адукацыі і згадывалі вось гэтую Лукашэнку і яго нянавісць да магістрантаў, да дактарантаў, да вышэйшай адукацыі ўвогуле нейкае незразумелае непрыняццё гэтых балонскага працэсу, ўсяго астатняга. І падстава там нібыта такая: яны гэтыя на захады заходнікі нашыя беларускія мазгі, моладзь беларускую да сябе такім чынам пераманіваюць. Сёння Лукашенко некуды там паехаў на рэгіёны, и его словы, цитата: «Спасибо молодежи за то, что вы остаетесь здесь. Условия нужны для молодежи, чтобы они смогли заработать столько, чтобы содержать свою семью. Слава Богу, у нас эти условия есть». Ну, тут бы можно было бы, конечно, пораить Лукашенку на таких умовах размеркования отправить своих сыноў и внуков куды-нибудь на район, папрацаваць вось у гэтых вось умовах, якія нібыта ёсць, за 2 копейки і плюс з жытлом, дзе немагчыма жыць. Але як вы тлумачыце сітуацыю з вышэйшай адукацыяй і магчымасць беларусам, моладзі беларускай атрымліваць адукацыю за мяжой? Я думаю, что на Беларусі ситуация, калі не трагічная, то вельмі небяспечная. І якраз з той причины люди з'язджаюць. Потому что люди з'язджаюць не тому, что там им заробак на 100 рублёў меньше, чи больше. Люди перш з'язджаюць, бо хочуць мець у жыцці шанец на самореалізацыю. Хочуць сучасных ведаў, зусім не таких, як прапануе лукашэнкаўская сістэма. Адукацыя – это складаная справа, і каб адукацыя была цікавай і карыснай і перспектыўнай, но трэба ее увесь час рэфармаваць. А Лукашенко хоча закансерваваць і зрабіць нават горшай, чым у Савецкім Саюзе. Я думаю, што ў час перабудовы адукацыя была значна больш перспектыўная, цікавая, і там былі такія магчымасці, якія раней у Савецкім Саюзе не былі. А потым яна паступова пагаршалася, бо у голове Лукашенко, конечно, человек не повинен быть свободным. Свободный он небяспечны. И он задае пытанне, и он хоча вольных выбораў, а калі бізнес развивается, а гэта основа экономик сённяшніх, то гэтыя люди хочуць быць абароненымі, а его система, ну, шчыра скажем, яна сталінская вот у его голове. И он же признаваўся ў сваёй любові да Сталіна. Вось самый, можа, кепскі варыянт Савецкага Саюза з усімі рэпрэсіямі, з прыніжэннем чалавека, годнасці. І гэта ему падабаецца. Гэтым ён ведае, як кіраваць. Ён не баіцца, што зараз у краіне пануе татальны страх. Ён яго проста нагнетае. Гэты страх, ён абгрунтаваны. Людзі баяцца турмы, не хочуць рэпрэсій, у турмах паміраюць, там гвалт. И он думает, что это нормально, что он повезе куды трэба. Не повезе. Вот самого разумного поставил человека, калі нема вольнасці з тэмы, дыскусіі, калі нема конкуренции у адукации, калі нема контактаў з захада, яны абрублены просто намертво. Там выкладчик, чтобы поехать, ён мусіць ректора запытаться, ці могу на конференцию поехать, а может теперь уже и у министерстве запытаться. И гэта самоизоляция, она шкодит нашим перспективам. И калі мы кажем, вот наши моладзь так шматліка ад'язджае за мяжу, я лічу, что гэта и минус, и плюс.
мінус тому, што добра было б, каб моладзь заставалася на месцы і магла пасля атрымання адукацыі стаць не просто там людзьмі, там і кавалак хлеба там з чаркай шкваркай, а просто цікавай працай займацца. І ў гэтым сэнсе кепска, што так много з'язджае. Лепш бы яны вучыліся ў Беларусі і ездзілі туды на стажыроўкі, ездзілі на семестры, як это робіцца ва ўсім свеце еўрапейскім па праграме Erasmus. Паехаў себе на семестр, вучышся на замежнай мове, кантактуеш, кантакты на будучыню. Ну, бачыш, як людзі жывуць. Усяго гэтага няма. І такая паўночная Карэя не зробіцца, але шкода наносіцца вельмі высокая. І таму я лічу, што ёсць і плюс у тым, што зараз студэнты ад'язджаюць, многія з іх вернуцца, как толькі тут будуць магчымасці, каб себе реалізаваць, я ўжо паўтараюся. Добра, што не гледзячы на тое, што Расія прапануе столькі стыпендый. І там не трэба мову вучыць, бо па-руску у нас усе разумеюць. Аднак зноў вот этот тренд, што на захад, перш за ўсё ў Польшу, якая много дапамагае студэнтам, едуць усё больш і больш. Гэта перспектыва заўтрашняй Беларусі. Я ведаю, што гэта спрацуе. Ну, ёсць, конечно, пэўныя перашкоды, і не ўсе перашкоды рэжым лукашэнкаўскі стварае для того, каб моладзь ехала вучыцца на захад. Ёсць праблемы з атрыманнем віз, і межы зачыняюцца, адчыняюцца праблемы, і на месцах універсітэты новыя правілы абмежавальныя уводзяць. У дадзенай сітуацыі вольны універсітэт – гэта панацэя, гэта выйсце для тых, хто хоча некую адукацыю ўсё ж заходняга ўзроўню атрымліваць, але, ну, можа быць, з той ці іншай прычыны не можа выехаць з Беларусі. Ну, шчыра скажам, што наш універсітэт – гэта не універсітэт, дзе ёсць там узровень бакалаўра, магістэркі, а наш універсітэт – это паслядыпломная адукацыя. У асноўным, гэта адукацыя для тых, хто ўжо мае вышэйшую адукацыю і хоча удасканаліць, пашырыць свае веды. І гэтыя паслядыпломныя курсы у нас на пачатку былі перш за ўсё курсамі для таго, каб падрыхтаваць гэтых людзей, якія будуць лідарамі рэформ на Беларусі, трансфармацыі Беларусі, пераменаў. Калі Беларусь стане еўрапейскай і беларускай, я веру ў гэта. Вось. А зараз мы ўсё больш бачым, што людзі, якія прыходзяць да нас на курсы, вот зараз заканчиваецца ўжо наборы на апошнія курсы гэтага семестра, людзі ўсё больш хочуць не толькі такіх фундаментальных акадэмічных ведаў, а больш арыентуюцца на практычныя веды на канкрэтных курсах, каб можна было выбраць. І гэтыя веды ім патрэбны таксама для інтэграцыі на захадзе. Калі ён тут скончыў адукацыю, ці скончыў на Беларусі, і тут хоча працаваць, пакуль на Беларусі сапраўды ідуць такія татальныя рэпрэсіі, і акрамя таго на Беларусі немагчыма удасканаліваць свае веды, ён выбірае курсы, якія дапамагаюць яму тут зрабіць кар'еру. І так беларусы на вельмі добрым рахунку, я пра Польшу перш за ўсё скажу, я гэта адчуваю у кантактах таксама з тымі, хто дае працу, з рэктарамі. Усе кажуць, што беларусы яны супер. Беларусы яны так вучацца, яны такія старанныя, яны такія дысцыплінаваныя, яны такія самаадданыя. І гэта вельмі прыемна чуць, но не трэба перабольшваць, а безумоўна, што ёсць розныя беларусы, але ў цэлым беларускае новае пакаленне, гэта цудоўнае пакаленне, якое мае перспектывы. Калі на Беларусі не будзе пераменаў, то яны реалізуюць у заходніх краінах, перш за ўсё у еўразвязе, перш за ўсё ў Польшчы магчыма. Але я веру ў тое, што як адкрыюцца гэтыя магчымасці, людзі паедуць туды, таму што гэта гістарычная місія. Гэта ж вельмі цікава зрабіць з краіны таталітарнай, но на амаль таталітарнай сёння, зрабіць новую Беларусь. Там будзе што і ўнукам распавядаць, і самому ганарова. Я гэта веру, я это адчуваю. І па кантактах са студэнтамі гэта не згубленыя людзі для Беларусі. Хаця час робіць сваё. Чым даўжэй гэтыя людзі застаюцца на захадзе, тым менш шансаў, што большасць з іх вернецца. Але вернуцца. Вернуцца і будзем будаваць. Тым больш зараз такія перамены геапалітычныя, у тым ліку у перспектывах вайны расійскай ва ўкраіне. Давайте да яшчэ аднаго цікавага пытання, звязанага з вами таксама, ну, нечакана для мяне, хаця я прыгадаў гэта сам.
Буквально вось пару тыдняў таму Сергей Ціхановскі, выступаючы, здаецца, у Еўрапарламенце, закінуў такую тэзу, што вось Беларусь павінна, ну, как бы пажадана, каб ішла шляхам такой Фінляндыі, праводзіла такую фінляндызацыя такая адбывалася краіны, нейтральнасці, гэтак далей. Хтосьці там подумаў: ух ты, што надумаў, якія арыгінальныя, цікавыя і, самае галоўнае, новыя ідэі Ціхановскі тут прасоўвае. А потым я прыгадаў, што здесьці у годзе 2006-2007 прыблізна, ну плюс-мінус, я магу памыляцца, але гэтыя ідэі агучваліся вамі. Было такое? Было такое ў дыскусіях у Берліне. Это было пасля тых выбараў, у якіх я удзельнічаў у якасці адзінага кандыдата ад аб'яднанай апазіцыі. І была такая вялікая дыскусія. Велізарная колькасць людзей сабралася. Фонд Конрада Адэнауэра разбіраў гэтых экспертаў, людзей з міністэрстваў. Но была цікавасць да беларусаў, да яе новых перспектываў. І была такая дыскусія. Я скажу, што тэрмін фінляндызацыя трэба вельмі асцярожна выкарыстоўваць. Чаму? Таму што калі ты выступаеш асабліва ў Еўрапарламенце, то фінляндызацыя палітыкі гэта носіць такі негатыўны адценак. І чаму гэта так? Таму што мы зараз скажам: ой, мы хочам як у Фінляндыі. Да мы все хочам лепш жыць, правда ж, там больш свабодна і больш багата. Але Фінляндыя пасля вайны, вот тое, што называецца фінляндызацыя, прайшла вельмі складаны шлях. Гэта быў шлях краіны, якая была саюзнікам Гітлера у час Другой сусветнай вайны. Фінляндыя прайграла вайну разам з нацысцкім лідарам, і яна была краінай, якая павінна была усяму свету за свой удзел, у тым ліку рэпарацыі. А Расія савецкая, яна была пераможцай у гэтай вайне разам з іншымі саюзнікамі заходнімі. І таму Расія магла дазваляць сабе розныя рэчы. Ну, напрыклад, там забраць частку Фінляндыі у яе, у этой краіны, там Карела-Фіны, вядомая частка на Кольскім паўвыспе. Потым Фінляндыя не магла быць цалкам свабоднай, таму што суверэнітэт Фінляндыі вот у моманты фінляндызацыі палітыкі был вельмі абмежаваны. Замежная палітыка у Фінляндыі была залежная ад Кремля. Нават на пасты там ключавых людзей у палітыцы фінскай яны меліся узгадняць з Кремлём гэтыя пасады. Таму, калі кажам мы, што мы хочам фінляндызацыі, то там разводзяць рукамі і кажуць: а што яны не хочуць сапраўднай свабоды, яны не хочуць распачаць свой непросты шлях да аб'яднанага еўрапейскага звяза. Трэба вельмі асцярожна, трэба ведаць гісторыю. Я думаю, што калі Сергей Ціхановскі гэта сказаў, ён усяго гэтага не ведал. І все ж таки мусяць быць дарадцы. Чалавек не павінен усё ведаць, палітык. Але мусіць быць дарадцы, які гэта патлумачаць, бо Лукашенко таксама пэўную фінляндызацыю тут робіць. Глядзіце, там замежная палітыка у нас вельмі абмежаваная, ну, можам там з Кареі, там з паўночнай ці з Кітаем пасябраваць трохі, што рынкі пашырыць. Палітыка унутраная, ну, так, Лукашенко больш-менш ее кантралюе і там прызначае людзей, ну, у асноўным не тых, каго хоча Москва, але зноў жа дазваляе Москве на паўзучую анексію Беларусі, перш за ўсё ў гістарычнай памяці, ў культуры, у моўных пытаннях. Што мы гэтага хочам там? Вот мы не хочам гэтага. Таму я лічу, што ёсць вялікая небяспека. Зараз у Брюссель, у іншыя сталіцы ездзіць много беларусаў. Гэта супер. Гэта класна. Новая генерацыя, героі 20-го года. Я іх вельмі ценю. Гэта пакаленне уратавала шанец Беларусі на новае жыццё. І трэба пакланіцца ім за тое, што яны выйшлі і сказалі, што мы хочам жыць па-людску. Але трэба вучыцца і вучыцца. І я просто заклікаю ўсіх, тых, хто себе называюць там палітыкамі, напрыклад, і едуць і распавядаюць, што як. Вучыцеся, калі ласка. Ёсць вялікія магчымасці, ёсць курсы, ёсць кніжкі, ёсць інтэрнэт. І без такой навукі мы будзем рабіць памылкі. Самая вялікая памылка, я лічу, калі мы едзем у Брюсселі ці ў іншай сталіцы,
Не ўсе гэтым грашаць, но многія грашаць, новая генерацыя, перш за ўсё. Яны распавядаюць, як нам кепска, паказваюць падбітае вока і кажуць, дапамажыце нам, вот вы нам как-то раней не кепска дапамагалі, зараз добра дапамажыце, і тады вот мы пабудуем Фінляндыю гэтую. Ну, ведаеце, пасля гэтага трошачкі такое расчараванне ёсць. Можа, і не трошачкі. Просто яшчэ вот адчуваюць, што людзі не зусім ведаюць гісторыю нават Еўропы і суседніх краінаў. Я лічу, што апошняе скажу, што калі зараз выязджае моладзь, новая генерацыя, яшчэ раз падкрэсліваю, вялікай павагай да іх і ўдзячнасцю, яны мусяць ведаць, што яны ўжо гавораць не ад сябе. Не кожны сам ад сябе распавядае, што яму хочацца, а яны гавораць ужо ад беларускай, як мінімум, дэмакратычнай супольнасці. І таму трэба сябе кантраляваць і кансультавацца. Я не хочу сказаць, што я вось такі вось хорошы, а яны там не вельмі. Но я калі ўжо ездзіў пасля выбараў маіх 12 гадоў на закрытыя саміты Еўразвяза, падрыхтоўку к чарговым самітам. Это былі без журналістаў сустрэчы, як кажуць, без гальштукаў. І я был там як роўны сярод роўных. Конечно, я не мог быць роўны Меркель ці Сарказі, але я перед тым, как ехаць туды і штосьці гаварыць, я ведаў, што я хочу сказаць, але я збіраў наших экспертаў. Часто збіраў і казаў, а што мне варта сказаць? Не заўсёды згаджался, гэта не так важно. Але для мяне этой сустрэчы з экспертамі вядомымі, якія у вас тут выступаюць, гэта настолькі важно было. І тады выпрацоўваеш ужо пэўную стратэгію і пазіцыю тая, ну, якая адпавядае інтарэсам і разуменням шырокай групы адукаваных і прафесійных людзей. Я вот не знаю, ну вот калі вот выязджаюць там, ну, умоўна, у Брюссель дэлегацыі беларускія, ці ёсць такія сустрэчы? Ну, я на іх не прысутнічаў. Вот можна ж онлайн зрабіць сустрэчу, зноў жа закрытую, я не кажу, што там абавязкова адкрытую, але на гэтых сустрэчах можна ўсё абмеркаваць і пазбегнуць многіх памылак, якія робім, і расчароўваем, замест таго, каб людзей мабілізаваць. Я думаю, што гэта не да ўсіх, безумоўна, стасуецца, але ўсё ж такі многія дапускаюць такія памылкі. Вот парада такая. І вось пра памылкі. Вот вы добра ўзгадалі словы пра тое, што вот Еўропа, можа быць, неяк не так дапамагае. У тым жа самым спічы Ціхановскага побач з фінляндызацыяй прагучалі словы, што ну вось жа ж вы раней, Еўропа неяк нас дзесьці не так падтрымлівалі, не на такім узроўні, не такім чынам. Ну зараз жа ж вы нас не кіньце, вы ж зараз зрабіце ўсё, што там трэба, каб мы вот зрабілі штуршок. І можна, конечно, і я не адзін раз там дзесьці ў думках, а дзесьці і не ў думках пасля чарговай рэзалюцыі Еўрапарламента казаў, ну, конечно, ў чарговы раз выказалі спачування там ці глыбокую занепакоенасць і ўсё, і што нам з вашай глыбокай занепакоенасці. І думаеш, ну, хоць бы рэальная нейкая падтрымка. Да, мы разумеем, што справа беларусаў гэта справа беларусаў найперш, але ж, ну, падтрымка нейкая была б больш грунтоўная, карысная. Але вот вы, як чалавек, які шмат сустракаліся, ведаеце, як думаюць, мысляць еўрапейскія палітыкі, калі яны чуюць такія словы, якія рэакцыі? У чым праблема таких вот падачы такой інфармацыі? Я думаю, сумное ўражанне. Я не, конечно, прабачаю, потому что, разумеюць, люди приехали з дыктатарской краіны. Люди много терпяць. Люди адстойваюць там каштоўнасці еўрапейскія, правы чалавека, вольныя выборы. Але расчараванне ў тым, што гэта людзі, ну, недасведчаныя зусім і не умеюць нават сфармуляваць часта свае думкі. Я думаю, што тут вельмі важна, калі вот мы хочам, каб Захад был для нас партнёрам. Ён і ёсць партнёрам. Не было б Захаду, я думаю, што дыктатура была б уже тут карейская. І залежнасць эканамічная лукашэнкаўскага рэжыма не толькі ж ад Масквы і ад Захада таксама адыгрывае ролю зараз. Яны не могуць захлопнуцца цалкам. Але я думаю, што вельмі важна, калі мы якія-то патрабаванні, прапановы такія жорсткія выказваем заходнікам, зразумець першае. Любы заходні палітык, ці дэпутат парламента, ці мэр горада, ці міністр, ён абіраецца пэўным чынам, бо там сапраўды людзей абіраюць, правда ж, на вольных выбарах.
І ён, калі яго абіраюць, ён хоча быць выбраны яшчэ раз. Яму хочацца працягваць сваю працу, а не быць звольненым за непатрэбнасць. І гэтыя людзі, калі думаюць, пра што ў іх у прыярытэтах, якія пытанні, безумоўна, перш за ўсё, пытанне ўнутранай палітыкі, пытанне свайго рэйтынгу ўнутры краіны, вырашаць праблемы ўнутраныя краіны. Вот гэта прыярытэт для любого палітыка дэмакратычнага. Вот кітайскі лідар, яму не абавязкова ўлічваць там думкі сваіх падначаленых, таму што ў іх няма дэмакратыі, і яго фактычна народ не выбірае кітайскага лідара, хаця ён адзін з самых уплывовых у свеце. А ў дэмакратычным свеце так. Это мы першае павінны зразумець. Яны не ўстаюць з раніцы і адразу ж думаюць пра Беларусь, як выручыць Беларусь, як зрабіць там дэмакратыю. Хаця хацелі б. І перш за ўсё для таго, каб была бяспека, іх бяспека цікавіць, зноў жа для сваёй краіны. І таму мы не павінны прэтэнзію высоўваць. Вот мы пратэставалі, так фантастычна, так прыгожа. Это сапраўды. Усе былі ў захапленні ад таго, што такая еўрапейская краіна так пакаёва ўсё гэта робяць, не знішчаюць, не ламаюць, але сваю волю дэманструюць. І мець патрабаванні да іх, а чаму ж вы тады нам не прыехалі і танкі не ўвялі, дэмакратыю нам не паставілі тут. А яны не абавязаны, у іх у Канстытуцыі гэта забаронена. У іх немагчыма гэта зрабіць не фінансавая падтрымка палітыкі ўнутранай, не там увядзенне войска ў НАТО не можа зрабіць, просто не можа. І мы павінны гэта разумець. Калі мы кажам, што а вы зрабіце гэта, а вы зрабіце то явно не тое, што як мы выйдзем чарговы раз пратэставаць, то вы давайте тут уже так спакойна пастаўце ўсіх на месца і хай жыве вечна дэмакратыя. Просто мы павінны разумець, як працуе заходняя палітыка. А это школа. І яшчэ скажу, знаете, не ў адным універсітэце, нават заходнім самым лепшым. Нават калі ты на паліталогіі вучышся, ты не навучышся палітыцы. І тым больш у Беларусі, дзе і канкурэнтнай палітыкі няма. Палітыцы навучаюцца практычна. Это досвед, перш за ўсё. І, канешне, хтосьці прыходзіць на першы раз, але хтосьці мае гэты досвед. І гэты досвед у большасці з нас, у тым ліку і майго пакалення палітыкаў, у нас няма сапраўднага палітычнага досведу. І мне нават часта хочацца назваць себе не палітыкам, а я лічу, што я грамадскі дзеяч, я бараню правы чалавека на Беларусі. А чаму я не магу себе назваць паўнавартым палітыкам, як і ўсе мы? Таму што палітык гэта той, хто ўдзельнічае ў вольных выбарах, выигрывае выборы, приходит до ўлады на рэгіянальным узроўні, на цэнтральным узроўні і реалізуе тыя праграмы, якія ён жадае. Жадае яго партыя, ягоная там выбарчая акруга. І просто палітыка – это без удзела ў выбарах, як это ёсць у нас. Гэта палітыка такая, но яна не паўнавартая до конца. І мы станем усе палітыкамі, калі захочам, у вольных выбарах на Беларусь. Таму я лічу, што нам трэба, калі мы хочам быць палітыкамі ўжо зараз, быць прыгатаванымі да гэтага. Я просто прашу ўсіх. Ёсць дзе вучыцца, ёсць магчымасць вучыцца. Бясконцыя ёсць прапановы, калі ласка, рабіце гэта. І не так часта называеце сябе палітыкамі, калі вы кантачыце з замежнымі сябрамі, партнёрамі, таму што яны-то разумеюць, што мы не палітыкі, але абаронцы святой справы, дэмакратычных каштоўнасцяў. Яны хочуць, каб у нас была дэмакратыя. Тады мы прадказальная краіна, тады не будуць лезть праз плот мігранты, тады тыя шары не будуць летець у суседнюю краіну. Але гэта мусіць быць ва ўмовах, дзе ёсць вольны выбар, дзе самі людзі вызначаюць сваю будучыню. Таму слова палітык асцярожней, кантактаў паболей. І для мяне было яшчэ, калі сказаць маю гісторыю, то вельмі карысна кантакты з палітыкамі дасведчанымі у сваіх сталіцах ці ў сталіцы Еўропы, Брюсселі. Кантакты з палякамі, з прадстаўнікамі балтыйскіх краінаў, Чехі, Славакі і так далей. Гэта людзі былі пра нашы. Яны нас вучылі, яны дапамагалі, бо яны маюць гэты досвед. І зараз таксама можна, калі мы хочам штосьці прапанаваць ад Беларусі, для Беларусі, то мы проста мусім кантактаваць з гэтымі людзьмі і пытацца ў іх, а якой мовай, якімі тэзамі гэта ўсё выкладаць у Еўропах. І калі мы гэта не зробім, мы будзем людзьмі, якія размаўляюць на іншай мове, не на той, на якой яны прызвычаіліся і якую практыкуюць.
Завяршаючы, закальцоўваючы вось гэтую першую тэму умоўна фінляндызацыі, калі б вот сёння вот вы першыню ну дзесьці ў 2007 годзе да прыблізна агучылі гэтую тэму, гэтую абмяркоўвалі гэтую тэму, вот сёння вы выступаеце у тым жа самым вот месцы, тыя ж сабраліся палітыкі, эксперты, і як бы гучала ад вас гэтая тэма сёння з улікам сённяшніх і досведу, і бачання, і разумення? Ці ввогуле б не гучала? Напэўна бы я казаў пра пэўныя прыклады, якія бліжэй для нас за ўсё, але я не знаю такой краіны, якая была б для нас найлепшым прыкладам. Ну, глядзіце, колькі часу беларускія дэмакраты, ну і я удзельнічаў у гэтых дыскусіях, казалі, а давайте мы зробім Швейцарію такую вось паміж Россией і Еўропай, а мы не туды пойдзем, ні сюды не пойдзем, будем з усімі сябраваць і вот будем счастливые. Ну правда, я хочу жыць у Швейцарии, і вы ж напэўна не супраць, но на меже цивилизации, калі одна цивилизация перестала быть цивилизацией и объявила просто страшную войну на знішчэнне Украине, і адначасова кажа, што і беларусаў, так як беларусаў няма з іх мовай, іх культурай, гісторыі, а гэта частка трыедзінага народа. І вот калі такое, ну ці магчыма тут Швейцарію пабудаваць? Ну шчыра, чтоб мы не марылі, гэта немагчыма. І ва ўладзе, я знаю гэтыя размовы, многім марылася у такія часы больш мірныя, калі Расія не была такім агрэсарам яшчэ яўным, то многие думали, может, правда, Швейцария – это хороший способ. Это и в белорусском менталитете, сгодитесь, сябраваць з усімі. И на дачах не сварыцца с суседом, бо будзе кепска ездить не цікава. Это все наше. Але зараз я просто хочу сказать, что, конечно, калі мы кажем про Беларусь вольную, и як яна будзе будаваць, мы можем сказать, что мы вывучаем прыклады усіх краінаў. Цікавыя рэформы ёсць паўсюдна, і ў кожнай краіне ёсць тое, чаму можна павучыцца. Нават у Чылі, якая там далёка была суперпенсійная рэформа, на ўвесь свет вядомая. Я ўж не кажу, там нават грузінскія рэформы, Грузіі зараз ну просто дэмакратыя адступае. Польскія рэформы. І мне бліжэй за ўсё да сэрца так вот эмацыйна. Я б не казаў, што цалкам, але перш за ўсё прыклад Эстоніі. Постсоветская краіна, Польша, не постсоветская, она мела перавагі ўжо там іншыя, там была і прыватная маёмасць, все ж таки ў Польшчы была, і калгасаў амаль не было. Вось, Эстонія мне вельмі блізкая. Тое, што ім удалося зрабіць, это суперпрыклад. Можам мноства пераняць. І мы его добра ведаем, скажем, у нашым вольным універсітэце у нас галоўныя настаўнікі, галоўныя партнёры. Гэта эстонцы. Вот нам вельмі цікава іх досвед, ну, менавіта досвед цифровізацыі усяго жыцця, не толькі адукацыі. Вось. І эстонцы нам вельмі... Але ўсё не трэба пераймаць. Ёсць і іншыя краіны. І вот, ну, мне здаецца, магчымасць выбару дае нам які шанец выбраць найлепшае. Вот зараз будзем рабіць рэформы, но амаль апошнія в этой частцы Европы. Украінцы сколькі рэформаў у час вайны зрабілі. А мы будзем апошні. Але мы можам павыбіраць, ну, тое, што самае-самае. А для гэтага трэба это все вывучаць, трэба вучыцца. І ўжо зараз падрыхтаваць. І не трэба ровары выдумляць. Ну, таму што ну, так много зроблена карыснага, што можа паскорыць наш працэс. Польша ішла ў еўразвяз, уся скансалідаваныя. Усе і камуністы, і радыкалы правыя хацелі ў Еўропу, але ішлі 10 гадоў. А мы можем прайсці хутчэй, вот значна хутчэй, таму што Еўропа гатова пашырацца на дэмакратычныя краіны, але трэба быць разумнымі вучнямі. І я думаю, што гэта ёсць шанец. Але казаць, што мы вот той ці іншы адзін досвед возьмем і так пабудуем, гэта небяспечна, потому што, ведаеце, ведь рэформы, якія нам трэба, апошне скажу, трэба зрабіць, это ж не толькі ліберальныя рэформы, рынок, будзем узбагачацца, вось, і усе будзем добра зарабляць. Гэта значна больш. Гэта ж культура, гэта адукацыя, гэта гістарычная памяць. Нам столькі зрабіць, а мову захаваць. Яшчэ раз сцвярджаю, што тыя, што не разумеюць, што мова – гэта не сродак камунікацыі, не толькі сродак камунікацыі, а мова – гэта фундамент нашай свядомасці, нашай незалежнасці. Вось гэта код культурны, які нам дадзены. Калі мы мову не адновім, ну, будзе так, як в Украіне. Ну, глядзіце, у Украіне таксама прапанавалі фінляндызацыю. Калі вот эта вайна пачыналася, ну, давайте вы фінляндызуйцеся, частку аддайце карелафіны, да, усходнюю Украіну. Там падпарадкуйцеся, паставце таго
прэзідэнта, які яна хоча. Ну, это ж все было ўжо. І што, і мы будзем гэты шлях паўтараць, але, каб не паўтарыць, трэба дакладна ведаць, я там много говорю, але мне это баліць. Таму, паслухайце, вельмі важна зараз, калі ўжо Украіна амаль праігрывае вайну, і гэта відавочна. Россия праігрывае вайну. Украіне з прычыны, што ў іх канчаюцца сродкі. Просто няма ресурсаў на вайну. І мы можам атрымаць той шанец, пра які марылі. І ў гэтым шансе нам трэба мець падрыхтаваныя праграмы пераўтварэннем у Беларусі. Як мы выйграем выборы, мы про это зусім не говорим. І вот это, калі мы до этого не будем рыхтавацца, а ўсё будем распавядаць, што Лукашенко кепскі, то мы будем малацікавыя. Першы мы яшчэ одну тэму закранем. Я хацеў бы звярнуцца да наших слухачоў і гледачоў з такой просьбай. Калі у вас ёсць такая магчымасць, вось акурат такі пару тыдняў таму, можа быть нават не пару, а там троху меней, з Беларусі быў вымушаны з'ехаць былы палітвязень Мікалай Казлоў. Мікалай Казлоў как бы звяртаецца да беларусаў за падтрымкай, каб пачаць жыццё на новым месцы, жыццё нанова пачаць. Таму, калі ласка, ёсць спасылачка у нас у апісанні гэтага стрыма, вось на Байсол аб'яўлены збор для Мікалая Казлова. Калі у вас ёсць такая магчымасць і жаданне, калі ласка, падтрымайце гэты збор. Я хацеў бы таксама да вашага досведу палітычнага звярнуцца. Усё ж таки вось гэты момант, калі вы былі адзіным кандыдатам ад апазіцыі на выбарах 2006 года, такое вось пэўнае яднанне было, пэўнае такой уздым быў. Потым даволі хутка, на вялікі жаль, але гэты уздым ён пайшоў на спад. Гэта яднанне знікла, развалілася ізноўку апазіцыя на асобныя нейкія плыні і струмяні. Пасля 20-го года надзіва доўга ўсё ж такі і ўздым, і цікавасць, і вот працягваюцца пэўныя працэсы гэтай працы сумеснай на тое, каб беларускую справу рабіць і надалей. Але калі глядзець апошнія падзеі, ўсё больш і больш негатыву, ўсё больш атрымліваецца нейкія тэндэнцыі на развал, на разыходжанне. Сыходзячы з вашага досведу, колькі засталося дымсілам? Я думаю, што яны будуць жыць, таму што беларусы у асноўным дэмакратычныя людзі. І калі хто не верыць, давайте яшчэ раз успомнім, гэтыя людзі сёння жывыя у асноўным. Што ў 20-м годзе ніхто не выходзіў з лозунгамі ці з плакатамі «дайце нам зарплату, павысьце пенсіі». Ну, не было такого ніводнага выпадку. А ўсе людзі казалі пра каштоўнасці. Вот гэта фантастычна, можа, самае вялікае дасягненне. І беларусы прадэмакратычныя, выступаюць за незалежнасць сваёй краіны, не заўсёды разумеюць, як дзейнічае еўразвяз і куды нам варта ісці. Але на ўсход мы не маем права ісці, бо там будзем знішчаны, ну як усходняя Украіна, вот гэта. Таму у нас выхаду няма, трэба вяртацца ў Еўропу, але вяртацца ў каштоўнасці. Цяпер пра дэмакратычныя сілы. Ну, сапраўды, гэта не заўсёды ўдаецца, нават рэдка ўдаецца, каб дэмакратычныя сілы аб'ядналіся. Амбіцыі, усім хочацца быць начальнікамі, усім хочацца быць прэзідэнтамі, увайсці ў гісторыю. Ну, это ж так натуральная в палітыцы рэч, але я хочу сказаць, што удаецца аб'яднаць тады, і зараз трэба да гэтага імкнуцца, калі у рэгіёнах, на лакальным нават узроўні, у маленькіх гарадках ёсць групы людзей, якія актыўныя у грамадскім жыцці, ну зараз ясна, што на Беларусі гэта цяжка, але ж будзе інакш, і умеюць аб'яднацца ў працы і скансалідавацца, незалежна ад таго, што ў сталіцы там ёсць якія-то шэфы і даюць каманды сваім партыям. Важна на рэгіянальным, лакальным узроўні навучыцца працаваць разам і аб'яднацца. Выпрацоўваць гэта пачуццё локця. Это першае трэба. Потым разумець, што ніхто акрамя нас. Вот калі аб'яднанне ўдалося, тады у 2001 нават годзе Домаш быў такім рэгіянальным лідарам, кіраўніком рэгіянальнай Беларусі, такое кааліцыя шырачэнная была. Вось. І потым у 2006 гэта атрымалася. Аб'яднанне ішло знізу. Не патрабаванне там да лідараў, там вы там нас аб'яднаеце, а праз працу, праз канкрэтныя дасягненні, праз супольныя мэты, ідэі ўнізе. То есть гэта вельмі важна. Научыцца супрацоўнічаць,
разумець сваю адказнасць, потому что адказнасць это великая штука. Вот то, что зараз творится у нас, ну, глядзіце, колькі там выкидывается компромату, бруду и так далей. Частково это могут быть люди и засланные, специально нас разбурить. Але и мы сами, без всяких засланных, так само мусим увесь час нести эту адказнасць. Таму нести эту адказнасць і паважаць працу адзін другого. І цешыцца, калі ў кагосьці атрымліваецца, а у тебе яшчэ не, вот это уменне цешыцца поспехам, дасягненнем і падтрымліваць адзін аднаго. Я думаю, што можа у небяспецы, а зараз небяспечны вельмі час, мы зноў зможам аб'яднацца, але нагадаю яшчэ адзін момант. Памятаеце, там пасля 15-го года асабліва многія еўрапейскія краіны пачалі гуляць гульню з Лукашэнкам, што вот, а можа мы зможам з часам палепшыць дыктатуру, давайте дыялог, давайте эканамічную супрацу і так далей. І вот это ўся спроба чарговы раз наступіць на граблі. Чарговы раз спрабаваць з дыктатуры зрабіць дэмакратыю, это бессэнсоўна. Нерэфармуемыя дыктатуры, як і камунізм был нерэфармуемы. І гэта зноў жа кончылася нічым. Кончылася не вельмі добра. Але я хочу што сказаць, што гэта віной таму, што Захад трошки послабил свои контакты и перспективное развитие адносінаў с оппозицией, была сама оппозиция. Калі мы не объедновывались, не умелись объединять, а у нас нібыта просто демократия або диктатура. Ну, давайте, кто за демократию сюды, и давайте научимся працаваць разом. И мы сами были виноваты, что почался это бессенсовный диалог. Нас откинуло вельмі далёка. Старая оппозиция отошла, у силу того, что не смогла объединяться. Но народ объединялся, снизу ж объединялся, правда ж? Это не были какие-то такие организации падрыхтаваныя, а просто знизу он объединялся, потому что адчуў, что разом мы сила, и асалоду атрымлівал. Тому еще раз закликаю до отказности. Никто за нас не объединяет прадэмакратычныя, прабеларускія силы. Никто за нас не выиграе Беларусь у России, а Россия будет атаковать со страшной силой, як только Лукашенко по какой-то причине не будет, ці Путина. Змаганне за Беларусь не перапынецца. Потому что жаданне жить в империи у большасці русских оно застаецца. Больш за что адбылася фашизация российского грамадства. Страшное слово, але трэба правду казаць. Возьмите там в интернете, поглядите, что такое фашизм. И он совпадает с тем, что пропаганда – это дикая пропаганда, античеловечая. Просто пропаганда, якую зрабілі не толькі Салаўёў со Скабеевой, многие іншыя. И она спрацавала гэтай пропагандой. И нам придется с этой машиной змагацца. И калі мы не объединаемся, вот тады мы будем виноваты. Не Брюссель, ни Варшава, ни Стокгольм, ни Берлин. Мы будем виноваты, что мы не объединались и не взяли уладу в свои руки, не выиграли первые, другие, третьи выборы на Беларуси. Вот эта тема супер. А кто сегодня у нас... я у тым ліку мало говорю про гэта. Трэба говорить про это. А як мы будем выигрывать в эти выборы? Уже сёння трэба мець планы. Сёння трэба разумець, як это. А чым мы захвоцім гэтых людей так само со скаженной трошечки головами праз пропаганду. На шчасце, не цалкам леглі под яе. Але вот про гэта трэба думаць, бо трэба думаць про будущие битвы, а не про мінулыя. І цешыцца, што ў 20-м годзе мы так выйшлі. Это наша гісторыя будзе ў падручніках. Але выйграем толькі тады, калі сапраўды будзе вот этая магчымасць зрабіць Беларусь такой, про якую марым. Сапраўды, трэба думаць пра будучыя бітвы, а не мінулыя, але карыстацца досведам мінулых і бітваў і кампаній всего астатняга важна. І ў гэтай сітуацыі вось вы сказалі толькі што рэжым не здольны да нейкай дэмакратызацыі, да зменаў, да трансфармацыі, але чым далей, тым больш мы зараз чуем у дэмакратычным асяродку словы пра тое, што трэба дамаўляцца з рэжымам, трэба перамовы весці з рэжымам, таму што, безумоўна, гуманітарныя мэты найперш вызваленне палітвязняў, але праз гэтыя перамовы паступова мы дойдзе да таго, што будуць зменшаныя рэпрэсіі, магчыма, пачнецца нейкае жыццё НДА ў Беларусі, да, Еўрарада не вернецца на Карла Маркса 15 бліжэйшым часам, але нейкія працэсы пайдуць. Вы верыце ў гэта? Я не веру у канкрэтыку, што з Лукашэнкам можна дамаўляцца, таму што ім сёння кіруе і заўтра будзе кіраваць татальны страх. Ён баіцца больш, чым грамадства, якое ён палохае. Грамадства таксама
хутчэй маўчыць і не пратэстуе, але мае гэты ўнутраны пратэст. А ён проста чалавек, які не будзе рэфармавацца і ўжо не зможа рэфармавацца пасля таго, што ён зрабіў. А толькі ён вырашае, будзе дыялог, не будзе. Там же не можа утварыцца якая-то фракцыя каля Лукашэнкі, вось, якая павяла да перамову. Я скажу, што уже говорил про гэта, але паўтару, што у меня было шмат контактаў у той часы гэтай такой частковай адлігі з Макеем. І я з ім кантактаваў, таму што верыў, што ён можа стаць пэўным лідарам на пераходны час для новай Беларусі. Але гэты чалавек не при Лукашенко бы был таким лідарам, не той, што будзе пратэставаць супраць яго і будзе прэтэндаваць на яго месца. Не, Макей лічыў, што Лукашенко захоўвае незалежнасць, мало каму гэта удалось бы. Но это яго думка, я яе не падзяляю. Але такога чалавека зараз няма каля Лукашэнкі, які пераканаў, што давай пачнем дыялог. І Лукашенко ўжо і слухаць не будзе. Ён не верыць ні ў якія ідэалогіі, таму што ён у 10-м годзе дазволіў усім зарэгістравацца, была такая просто разгул дэмакратыі, там на вакзалах можна было сходы выбарчыя праводзіць, некаторыя кандыдаты это рабілі. Але ўсё скончылася тым, што скончылася. Правакацыя з маскоўскім следам, і ўсё абвалілася. І ён навучаны, што з дэмакратамі ці з захадам нельга гаварыць ні пра што. Сам ён можа гаварыць з захадам, а тое, што яму пасярэднік, мы як пасярэднік, абсолютно не патрэбны. Таму я не веру ў рэальнасць гэтага праекта. Але калі тычыцца там палітвязняў, то я лічу, што любымі спосабамі вызвалення гэта просто закон гонару і годнасці нашай. Мусім усімі спосабамі, не гледзячы на тое, што размова ідзе з дыктатарамі. Але о пераменах на Беларусі, ён жа разумее, што як толькі трошачкі дэмакратыі, трошачкі волі для медыяў, для грамадскіх арганізацый, для партый, ўсё рухне вся яго сістэма. І ён будзе трымацца до конца, але ён не усемагутны. Ён адыдзе, калі будуць перамены ў Крэмлі. Это адназначна будзе так. І нават вакол яго знойдуцца людзі, як зараз вакол Пуціна, якія ўжо пачынаюць думаць, а як это пазбавіцца Лукашэнкі, ці пазбавіцца Пуціна і грама захавацца ў будучым. Таму гэтыя рухі ёсць і думкі ёсць, але дзейнасці зараз у татальнай сістэме кіравання, якую зрабіў Лукашенко, прадугледзець нельга, а ён не пойдзе на дыялог. А што мы можам прапанаваць? Што мы можам Лукашенку прапанаваць? Што мы вернемся і будзем паслухмянымі, ці улічым яго інтарэсы, тым яго атачэнне. Я просто не знаю нават, што мы, як Трамп любіць сказаць, што якія карты мы маем, што якія карты яму падкінем. Вось, што мы іх маем, а ён не. Ён усё кантралюе, яму гэта падабаецца, і не бачыць іншых варыянтаў. Таму пры ім я не веру ў дыялог. Пасля яго абавязкова магчымы. І з той часткай, якая не мае на руках крыві ва ўладзе, можна гаварыць, яны могуць быць карысныя, у тым ліку для пераходнага перыяда. Так было ў суседніх краінах, і мы гэты досвед выкарыстаем. Але ці не падаецца вам, што мы зараз ходзім па коле, таму што рабіць усё, каб вызваляць палітвязняў, не змяняючы унутраныя нейкія там кантэксты, калі працягваюцца рэпрэсіі, на іх месца прыходзяць новыя палітвязні. І ўсё рухаецца па коле, але гэтымі перамовамі толькі легітымнасць, як кажуць, Лукашэнкі, яна падвышаецца. І ўсё остальное захоўваецца. Гэта думка мае права на жыццё, абсалютна. Але я, калі тычыцца пра сённяшніх палітвязняў, для сябе кажу так, што жыццё – гэта святая справа, абсалютная каштоўнасць, няма большай каштоўнасці. І калі мова ідзе пра жыццё людзей, а жыццё пад пагрозай, і жыццё, мы вядомых палітвязняў знаем, што оно пад пагрозай, а там мноства ёсць іншых людзей, не такіх медыйна вядомых, яны таксама жыццё пад пагрозай. І ў такіх выпадках, нават калі Лукашенко зноў садзіць наступных, а не можа не садзіць, таму што мусіць тэмпературу страха падтрымліваць, усё роўна трэба вызваляць людзей. Любым спосабам. Канешне, іх недобравольна выганяюць з краіны. Все это зразумела. Але я цвёрды прыхільнік таго, што не спыняем спробы, яны ад нас моцна не залежаць. Трохі залежаць, но не моцна. Спробы вызваліць нашых сяброў адтуль. Для таго, каб яны жылі.
Ну так, безумоўна, да, я таксама падтрымліваю ідэю, што трэба рабіць усё, каб вызваляць, але што рабіць з тым, каб не з'яўлялася новых, а рэпрэсіі працягваліся, вот адказу, на жаль, не маем, таму што так яно і ёсць. Яшчэ раз звяртаюся да ўсіх, хто можа падтрымаць і мае такую магчымасць, збор Мікалаю Казлову, былому апошняму, можна сказаць, старшыні АГП, які вось буквально пару тыдняў таму выехаў з Беларусі. Да, вызвалены ён быў амаль год таму, але толькі днямі здолеў выехаць з Беларусі, таму, калі ласка, падтрымайце. Ну, а хто хоча працягнуць, падвысіць сваю адукацыю і веды, калі ласка, Беларускі вольны універсітэт працягвае працаваць, шмат цікавых праграмаў, шмат выбітных выкладчыкаў і беларусаў, і эстонцаў, вот як толькі што расказваў спадар Александр. Таму, калі ласка, знайдзіце сайт, паглядзіце на праграмы, якія прапаноўваюцца, і, калі ласка, лішнімі веды ніколі не бываюць. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Пазаштатны дарадца Святланы Ціхановскай у пытаннях еўрапейскага выбару Беларусі Александр Міленкевіч быў разам з намі. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякуй за запрашэнне, жыве вечна.